Кожны час мае сваіх герояў. І наколькі заблытаная і супярэчлівая можа быць эпоха, настолькі цяжэй знайсці свой шлях у ёй, настолькі цяжка верыць у правільна зробленых крокаў і пакутваць ад няпэўнасці і нявызначанасці. Але ўсё адно змагацца за свой лёс і за лёс сваёй краіны. Патрыёт, пісьменнік, публіцыст змагаўся ў паўстанні Касцюшкі супраць расейцаў у 1794 годзе і яшчэ змагаўся ў паўстанні лістападовым, як кажуць, у Польшы 1830 году. Меў за 70 гадоў. Зайздросная актыўнасць чалавека. Юльян Урсын Нямцевіч паходзіў з заможнай палескай шляхты. Навуку спасцігаў у берасцейскім езуіцкім калегіуме, пасля ў Варшаве ў знакамітай рыцарскай школе давялося маладому чалавеку і багата павандраваць па заходняй Еўропе. З'яўляючыся ад'ютантам графа Чартарыйскага, шляхціч аказваецца ў самым віры тых падзей канца 18 стагоддзя, што на доўгі час прадвызначылі лёс Рэчы Паспалітай. Вось Юльян Урсын Нямцевіч, дэпутат 4-гадовага сойма, калі патрыёты сваёй радзімы, аб'яднаўшыся і жадаючы выратаваць краіну, прымаюць канстытуцыю першую ў Еўропе. А вось пасля перамогі прарасейскай таргавіцкай канфедэрацыі ён бяжыць з краіны, пераязджаючы спачатку ў Аўстрыю, потым у Італію. На гэты няпросты час прыпадаюць і першыя спробы пера маладога шляхціча. Шырокую вядомасць набыла ягоная камедыя «Вяртанне пасла», у якой Нямцевіч заклікаў да рэформаў у грамадстве і вызваленні селянаў ад прыгону. Пісьменнік пакідае краіну, але верыць у яе выратаванне. Менавіта гэтая вера прывядзе яго, як і многіх іншых абаронцаў сваёй бацькаўшчыны, пад штандары генерала Тадэўша Касцюшы. Падчас вызвольнага паўстання 1794 года Юльян Урсын Нямцевіч з'яўляўся ад'ютантам і сакратаром Тадэўша Касцюшкі. У трагічнай для паўстанцаў бітве пад Мацеёвіцамі Нямцевіч, як і сам Касцюшка, быў паранены і патрапіў у палон. Наступныя 2 гады яму давядзецца правесці ў Петрапаўлаўскай крэпасці ў Пецярбургу. Толькі па загадзе памяркованага Павла I шляхціч быў вызвалены і разам з Касцюшкам накіроўваецца далёка ад радзімы, за акіян, у злучаныя штаты Амерыкі. Там Юльян Урсын Нямцевіч правядзе доўгія 10 гадоў. Самым вядомым творам таго перыяду ягонага жыцця стане біяграфічны нарыс пра Джорджа Вашынгтона. Юльян Урсын Нямцевіч по праву лічыцца адным з найвыдатнейшых пісьменнікаў эпохі асветніцтва. Яго пяру належыць шэраг раманаў, аповесцяў, драматычных і паэтычных твораў. Сярод іх я адзначыў раман «Ян Стэнчына», зборнік «Літоўскія лісты», назва гаворыць сама за сябе. У сваёй працы «Гістарычнае падарожжы» Нямцевіч падрабязна апісаў тагачаснае Берасця, горадню, наваградак, жыццё беларускіх сялян і беларускай шляхты. У 1807 годзе шляхціч вяртаецца на радзіму і зноў, як калісьці ў маладосці, з галавой акунаецца ў вірлівае жыццё Рэчы Паспалітай. Сакратар сенату, ён апекваецца справамі культуры. Менавіта з ініцыятывы Нямцевіча ствараецца драматычны тэатр у Варшаве. Апроч таго, асабіста ладзіць некалькі падарожжаў па беларускіх землях з мэтай адшукаць нацыянальныя помнікі культуры. Для сапраўднага патрыёту ўзрост не мае значэння, калі гаворка ідзе аб выратаванні радзімы.
Маючи 72 гады, Юльян Урсын-Нямцевич бере активны удел в листопадовском повстанні 1830 года. Письменник становится одним из авторов манифеста, что обвещал незалежность Речи Посполитой от Российской империи. Юльяну Урсыну-Нямцевичу перевалило на 80-ок. Здається, он уже имеет право отдаться литературе, истории, служить музам. Але, як тільки починається повстання 1830-31 годов, он одразу становится на бок змагаров, робиться одним из авторов маніфеста, який обвещав незалежність Речі Посполитой. Затим Нямцевич отримливає вельми важное дипломатичное доручення. Маючи авторитет и широкие связи за межой, Нямцевич у 1831 году выправляется в Англию, встречается с депутатами британского парламента и просит поддержать повстанье, але безуспешно. Эмигрировавши у Париж, Юльян Урсын-Нямцевич и тут ведет активное життё. Письменник починає великий роман об опошнім повстанні, але скончить його он уже не зможе. У конце травня 1841 года сердце письменника и поэта, політичного діяча и патріота Речі Посполитой перестає биться. Сердце, что не ведало супокою все життё, двойчи змагаючися за незалежность родзимы и двойчи спостигаючи розчарування, двойчи эмігруючи, але все ж не покидаючи надеи на лепшее у будучині. Коли говорить про его значение, про память про его сёння, то треба сказать, что он уже належал до патриотов новой нации, модерной нации. Как раз это час, коли народжалися сучасные нации. И по этой прикмете, по этому критерию, Нямцевич належав до нації польської. І він писав, працював на одродження польської державності. І тому сьогодні він оцінюється як польський патріот, хоч він народився під Берестю на нашій землі, але вже несумненно він належить до пантеону польських національних героїв.